Ва ўсіх бедах палякаў вінаваты еўракалхоз. Для мігрантаў трэба ўвесці сегрэгацыю. А на мяжы патрэбная сцяна, каб палякі не ўцякалі ў Беларусь. Менавіта такія погляды ў партыі Гжэгаджа Браўна, якая вельмі расце зараз і якая можа патрапіць у наступны ўрад Польшчы. Якія шансы паплечнікаў Браўна і ці трэба хвалявацца? Гэта падказ зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Перад тым, як мы пачнем асноўныя тэмы, парачка тэхнічных момантаў. Па-першае, дзякую усім, хто нас падтрымлівае грашыма праз Buy Me a Coffee, Patreon. Можна самі сабе пахлопаць ці пахлопаць іншым, хто гэта робіць. Дзякую вам вялікі. Нагадваю, што пара складаць падатковыя дэкларацыі. Мы ўсе законапаслушныя. Яшчэ не пора, пасля 15-го... Ну, камусьці ўжо пара. Некаторыя ўжо складаюць, так. Карацей, складаць падатковыя дэкларацыі. Вы можаце 1,5% ад свайго падатка ПІТ перавесці нам. Усе рэквізіты будуць па спасылцы ў апісанні пад гэтым відэо. Ёсць у нашых соцсетках. Вось, пад кожным відэо, мне падаецца, з пачатку года ёсць гэтыя дадзеныя. Мы дакладна зробім усё магчымае, вы заўважылі гэтыя рэквізіты. Таму, калі нас пераводзьце, нічога дадатковага плаціць не трэба, проста заплаціць свае падаткі. Магчыма, вы памятаеце такога палітыка, як Гжэгадж Браўн. Ён быў... Дзякуй, што засмяяўся. Ён быў кандыдатам у прэзідэнты Польшчы. Пасля дэбатаў яшчэ шмат хто з яго смяяўся, бо ён такі быў дзіўны чел, які казаў, што канцлагерей не існавала, мігранты зло, яўрэі зло. Ну, агулам усе, акрамя палякаў, зло. Нават самі палякі зло, якія лічаць, што Еўрапейскі Саюз гэта добра, то бок ён такі супер анты всё. Карацей, усе смяяліся, а цяпер перасталі смяяцца. Перасталі смяяцца, бо ён на выбарах набраў больш адсоткаў, чым, напрыклад, Шымон Галоўня, маршал Сейма. А зараз яго партыя набірае ў апытаннях амаль 10%. І вось мы зараз паразмаўляем, як так атрымалася, чым для нас гэта пагражае, і ці будзе такая партыя, быццам бы маргінальная, ва ўрадзе Польшчы ў наступным, бо шансы ёсць. Окей, кароткі рэкап. Як так здарылася, што вось мы бачым гэтыя лічбы, дзе ў Гжэгаджа Браўна 10 амаль адсоткаў. Ну, карацей, дажартаваліся. Як вы маглі заўважыць апошнія некалькі выпускаў, апошні месяц, так, 3, мы ўсё часцей і часцей узгадваем асобу Гжэгаджа Браўна, бо маўчаць пра гэта ўжо проста немагчыма. Так, ён зрабіў неверагодна добры вынік. Я памятаю, як за пару месяцаў да выбараў я казаў, што магчыма, нават мільён палякаў за яго прагаласуе, 1 200 000. 1 200 000, то бок 6% амаль што галасоў. Гэта неверагодна добры вынік. Пры гэтым, пасля выбараў сітуацыя не супакоілася. Лічбы падтрымкі ягонай партыі працягвалі ўвесь час расці. Вось як вы бачыце на гэтым графіку, я спецыяльна пазначыў лінію карычневенькім колерам, бо ўсё ж такі Гжэгаджа Браўн карычневы. Так, я абяцаў. Загатовачка добрая, молодец. Ну. Окей, так, добра. Але апошнія месяцы можна пачуць такое меркаванне, што ой-вэй, усё ідуць фашысты. І што некаторыя каментатары з правага боку, з левага боку, усе навокал кажуць, што вось ён, будучы міністр замежных спраў. Ці, напрыклад, адукацыі. І што ўжо проста не тое, што верагодна, а напэўна будзе кааліцыя права і справядлівасці, нармальнай канфедэрацыі і канфедэрацыі кароны польскай Гжэгаджа Браўна. Таму, калі мы бачым гэтыя лічбы, мы вырашылі, што трэба прайсціся па Гжэгаджу Браўну больш канкрэтна. І абмеркаваць, чаму так здарылася, што вось мы бачым такія лічбы, якія ў яго ёсць перспектывы, і ўвогуле, ці трэба нам усім хвалявацца. Я ўжо. Слухай, ну вось першае пытанне, чаму ён расце? Вось за кошт чаго? Хто за яго галасуе ўвогуле? Мне, дарэчы, ёсць версія, але ты распавядзі. Добра. Ну, пачнем з таго, што так караценька, бо вы глядзіце наш падкаст, таму, я думаю, вы бачылі тое, што мы чулі, тое, што мы распавядалі ўжо раней. Гжэгаджа Браўн, ён рэжысёр. Так, ён
сапраўды добры рэжысёр. Пры гэтым ён чалавек інтэлектуал, ён вельмі начытаны чалавек. Вось, і ёсць меркаванне, што адначасова з гэтым ён шызануты, вось, ну, але, скажам так, я не асабліва падзяляю гэтае меркаванне. Вось, я лічу, што перадусім Гжэгаш Браўн гэта выдатнейшы цынік. Ось, гэта галоўнае, што яго апісвае. Ось, чаму так здарылася? Да нядаўняшняга часу Гжэгаш Браўн быў маргіналам. Вось, у яго была падтрымка парачку адсоткаў. Вось, некаторыя фрыкі ў Польшчы яго падтрымлівалі і галасавалі за яго. Пры гэтым кожны раз ён рабіў выдатнейшыя вынікі, калі гаворка пра выбары. Ось, на выбары ў Сейм, на выбары ў Еўрапарламент ён заўсёды рабіў найвыдатнейшыя лічбы. Дзякуючы таму, што ён яскравы і робіць выдатнейшыя хэпі-енды. Ось, але здарыўся момант, калі надышлі выбары 2025 года прэзідэнцкія. І ў той момант Гжэгаш Браўн зрабіў найвялікшы падарунак сваім сябрам па партыі Канфедэрацыя. Ён ад партыі Канфедэрацыя аддзяліўся. Ось, згвушчыўшы, як гэта сказаць? Падаўшы сваю заяўку так, на пасаду прэзідэнта Польшчы. І з гэтага моманту у яго ўсё пачало расці яшчэ больш. Ну да, там неяк дзіўна атрымалася, што быццам бы павінна была выйграць канфедэрацыя Манцэна і Босака, а выйграла канфедэрацыя Браўна. У сэнсе, дзе выйграла? Ну, у сэнсе дзе? Ну, на выбарах прэзідэнта, Кірыл. Выйграла ў адсотках у сэнсе. Як так? Мэнсон зрабіў лепшы вынік, чым Браўн. Ну да, ну але ў Браўна зараз 10%, і ён набірае. Ну, яшчэ не 10. Канфедэрацыя... Карацей, ён... 9,8. Ён, як вы бачыце, ён крыху перастаў набіраць, ось, і праз хвілінушку мы распавядзем, чаму таксама так здарылася, бо там ёсць цікавыя рэчы, якія трэба абмеркаваць. Вучыце польскую мову ў школе польскім і так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Музей гісторыі польскіх яўрэяў запрашае беларускія сем'і з дзецьмі на радасную і напоўненую колерамі сустрэчу, прысвечаную Пурыму, аднаму з найбольш вясёлых яўрэйскіх святаў. Спачатку вас чакае экскурсія па выбраных галерэях музея, падчас якой вы даведаецеся захапляльную гісторыю царыцы Эстэр. Даведаецеся пра паходжанне традыцыі пераапранацца і ствараць маскі, і чаму свята Пурым так цесна звязанае са смехам, музыкай і гучнымі забавамі. А таксама, як гэтае свята адзначаюць у розных краінах, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Пасля экскурсіі усіх чакае майстар-клас, на якім удзельнікі і удзельніцы створаць святочны падарунак, звязаны з Пурымам. Удзел бясплатны, усё будзе як звычайна па-беларуску, патрэбна толькі рэгістрацыя праз e-mail. Усе падрабязнасці будуць у апісанні пад гэтым відэа. І да сустрэчы ў музеі. Слухай, у мяне ёсць пытанне, чаму за яго галасуюць? І вось гіпотэза, якую я пачуў ад паляка знаёмага, дарэчы, ён правых поглядаў. Магчыма, гэта ты. Не, гэта не ты. Ён сказаў, што быццам бы Браўн гэта адзіны кандыдат, за якога могуць галасаваць вось жыхары а-ля павятовай Польшчы, бо вось жыхары малых гарадоў. Ён гэта неяк аргументаваў? Не, ну, слухай, мы просто вось... Караценька, гэта было бліц пытанне. Окей, добра. Што быццам бы за ўсіх гэтых варшаўскіх сістэмных не хочацца галасаваць, нават канфедэрацыя Мэнсона ўжо такая быццам бы мейнстрымавая. Ён глядзеў наш падкаст просто. Не. Вось, а Браўн адзіны народны кандыдат. То бок ім, магчыма, не падабаюцца іх вось яго гэтыя погляды агулам так. Але, ну, еўразіяц зразумела, што дрэнна там. Да іншых людзей ёсць пытанні. Вось, і таму яны за яго галасуюць. Не, агулам, калі паглядзець на структуру электарату Гжэгажа Браўна, то тыя людзі, якія ў дадзены момант дэкларуюць ахвоту галасаваць за яго, гэта ў асноўным нядаўнішнія выбаршчыкі права і справядлівасці. Пры гэтым права і справядлівасць уласнаруч, само сабе вырыла гэтую магілу. Вось, яны рабілі гэта на працягу 8 гадоў кіравання Польшчай. Усе 8 гадоў, як мем, так, гэтыя 8 гадоў... Дзе вы былі 8 гадоў? Так, дзе вы былі 8 гадоў. Усе гэтыя 8 гадоў права і справядлівасць рабіла адну рэч, якая здавалася ім прывядзе гэта поспеху. У выніку яна прывяла іх да таго, што ў іх зараз на 10% менш, чым было яшчэ нядаўна. Яны ўвесь час сварыліся з Еўрапейскім Саюзам. Окей, гэта вельмі файна. Ось, яны сварыліся з Еўрапейскім Саюзам, распавядалі сваім выбаршчыкам праз дзяржаўную прапаганду, яны кантралявалі абсалютна ўсе медыа ў краіне.
Яны ўвесь час распавядалі, які Еўрасаюз дрэнны, пры гэтым даючы канкрэтныя прыклады. Вось. Нават я памятаю, гадоў прыкладна 6, не, больш, 8. Гадоў 8 таму рабіліся білбордавыя кампаніі па ўсёй Польшчы. Я памятаю адзін білборд. Гэта была лампачка, ось, пагасшая, ось. І гэта быў момант, калі пачыналі расці рахункі за электрычнасць. І яны напісалі одну простую рэч. 60% вось гэтай дрожызны, так, таго, што электрычнасць дарагая, гэта ўсё віна Еўрапейскага Саюза. Вось. І такіх прыкладаў ёсць вельмі шмат. Яны ўвесь час распавядалі, што тое, што растуць кошты, растуць цэны на прадукты харчавання, напрыклад, што ўсё гэта віна Еўрапейскага Саюза. Яны, скажем так, накруцілі частку свайго электарату супраць Еўрапейскага Саюзу. Але пры гэтым яны зрабілі одну памылку. Яны былі непаслядоўныя. Калі вы абвінавачваеце Еўрасаюз ва ўсіх сваіх праблемах, то, калі ласка, скажыце адкрыта, што вы хочаце з яго выйсці. Яны гэтага не рабілі, бо права і справядлівасць — гэта прагматыкі. Яны насамрэч выхаду з Еўрапейскага Саюза дакладна не хочуць. Бо такія людзі, як Матэуш Маравецкі, напрыклад, ці іншыя прадстаўнікі права і справядлівасці, яны ўмеюць лічыць. Яны, прабачце, яны ведаюць статыстычныя дадзеныя. Яны дакладна разумеюць, што выхад з Еўрапейскага Саюза для Польшчы гэта будзе катастрофа. Але пры гэтым яны гуляліся ўвесь час на гэтай эмоцыі. Яны рабілі вось дакладна тое, як у маёй улюбёнай тэме, як брытанцы. Ось, 15 гадоў таму, калі яны пачыналі сварыцца з Еўрапейскім Саюзам і пачыналі гуляцца тэмай рэферэндуму. У выніку, што адбылося ў выніку? Паўстала вялікая маса максімальна незадаволеных Еўрапейскім Саюзам людзей. Максімальна незадаволеных. Яны яго проста ненавідзяць. Ён для іх гэта нешта такое абсалютна чужое. І гэта вось і ёсць тыя самыя жыхары маленькіх гарадоў, вёсак і сярэдніх гарадоў. Вось. Гэтыя людзі, якія адчуваюць, што Еўрасаюз — гэта нешта такое абсалютна левацкае, што не дае для іх увогуле ніякай карысці, забываючыся пра тое, што Еўрасаюз — гэта вялікія магчымасці, напрыклад, для тых жа фермераў з гэтых вёсак, так? Для маладых людзей з малых гарадоў, якія могуць паехаць па праграме Еразмус, напрыклад, у Мадрыд, атрымоўваць штомесяц 1000 евро, так, павучыцца сабе 2 гады і вярнуцца ў Польшчу і будаваць тут сваё жыццё, так, маючы вельмі добрую адукацыю. Не, для іх гэта нешта абсалютна чужое. І ў выніку, вось гэтая вялікая маса людзей не мела свайго прадстаўніка. Яны бачылі, што так, вы кажаце нам, што Еўрапейскі Саюз вельмі дрэнны, але адначасова з гэтым вы непаслядоўныя. Так, бо той же самы зялёны лад, з якім зараз, калі вы зойдзеце, напрыклад, у Твіттер Матэуша Маравецкага, пабачыце ягоныя твіты, то вы пабачыце, як ён змагаецца з зялёным ладам. Пры гэтым кожны раз пад ягонымі твітамі з'яўляюцца вот гэтыя community notes, так? Ось, дзе напісана, што зялёны лад падпісаў Матэуш Маравецкі. Ось. А быў такі яшчэ камісар Еўрапейскага Саюза, які быў намінантам права і справядлівасці, Войчеховскі, які нават рабіў фільмікі на Ютубе, яны дагэтуль даступныя, дзе ён распавядае, як цудоўнейшым ладам, чым цудоўным увогуле будзе для нас зялёны лад, так? А цяпер яны з ім змагаюцца. Дык вось, людзі бачылі гэтую непаслядоўнасць. І Гжэгаш Браўн, які чалавек інтэлектуальны, вельмі разумны чалавек. Ён таксама бачыць дадзеныя і бачыў, што адбываецца. Паўстаў такі вакуум, так, што ёсць пэўная група людзей з такімі канкрэтнымі поглядамі, якія анты-ўсё. Ось, ведаеце, як тая баба-яга, якая супраць усяго, так. Ось, але яны адначасова з гэтым не маюць свайго лідара. І ён такім лідарам для гэтых людзей стаўся. Ты сказаў, што людзі ненавідзяць Еўрапейскі звяз, і гэта яны яшчэ візы не атрымлівалі у яго за 60 евро, дарэчы. Ведаеш, слухайце, я памятаю, як мая любімая тэма. Яка? Брытанцы. Ось, тыя злашчасныя брытанцы, так, брытанскія вучоныя. Ось, карацей, я памятаю, як брытанцы таксама, ось, абсалютна накіруючыся той же самай логікай. Які дрэнны Еўрапейскі Саюз, як он ім у жыцці перашкаджае, так? А цяпер, напрыклад, я вось ляцеў 3 тыдні таму з Лондона на Гран-Канарыю, так? Мы прилятаем на Гран-Канарыю, велізарнейшая чарга, чалавек, там 3 ці 4 самалёты прилетелі з UK, чалавек 500. Усе стаяць да афіцэраў, так?
ім стаяць гадзіны 3. Ось. І стаяць і плююцца, што яны выйшлі з Еўрапейскага Саюза. Ось. Мы праходзілі побач ось, з еўрапейскімі пашпартамі. Так я праходзілі побач, я ім сказаў так: «Happy Brexit, guys». Просто вы б бачылі гэтыя твары. Фіга ты жорсткі. А ты не боишься, что тебя перестанут пускать в Британию? Не, я Самонадеянно. праз вакно залезу. Ну ладно. Ладно, слухай, вяртаемся з Гран-Канарыі і Брытаніі. Мы зараз ведаем вынікі вось апытанняў розных. Але да апытанняў таксама ёсць скепсіс, бо да выбараў яшчэ 2 гады. І быццам Крыху менш, паўтара. крыху менш, ну 1,5. І не 10%, 9,8, да? І глядзі, ці сапраўды рэальна, што Гжэгач Браўн набярэ 10% на выбарах? То бок, гэта амаль гарантуе, мы пра гэта яшчэ паразмаўляем, яму у выйсце ва ўрад. Вось міністрам, не ведаю чаго, замежных спраў, гэта будзе цікава, я б паглядзеў. Але не ў Польшчы. Ці гэта рэальна? Ці ўсё ж такі можна так закрыць вочы крыху і не перажываць? Ну, карацей, ёсць такое меркаванне, што падтрымка Гжэгача Браўна мае сваю столь пэўную. Ось. І, дарэчы, вось гэтую столь, на мой погляд, мы ў дадзены момант ужо назіраем. Ось. Бо, як вы бачыце, 2 апошнія месяцы гэтая падтрымка стаіць на месцы. Нават знізілася на 0,3. Ось. Карацей, гэта ўжо нейкае такое плато, так? А далей ўжо не расце. І ёсць меркаванне, што гэта такі нейкі пузыр. Ось. Я з ім часткова згодны, мы пра гэта яшчэ там крыху пазней, праз пару хвілін больш падрабязна паразмаўляем. Ось. Але на дадзены момант мне здаецца, што больш за 10% ён не набярэ, ось, але ён стварае велізарнейшыя праблемы. Перадусім для 2 партый. Гэта брытанскія спецслужбы па цябе ўжо выехалі. Перст Божы. Так. Не. Перадусім ён стварае праблемы для 2 партый. Гэта не грамадзянская кааліцыя, гэта не левая, гэта правая справядлівасць і нармальная, прасці господі, канфедэрацыя. Словамі Мэнсона і Кшыштафа Босака. Мне не падабаецца. Давай іх называць канфедэрацыяй Мэнсона і Босака, бо яны ўсё яшчэ супраць шмат якіх рэчаў, якія нам падабаюцца. Окей. Карацей, чаму ён такі таксічны? Ось. Пра гэта мы таксама яшчэ праз пару хвілін больш падрабязна паразмаўляем, але у нашым падкасці мы таксама казалі пра тое, што ён таксічны абсолютна для ўсіх. Ось. Такія погляды, як у Гжэгача Браўна, яны не месцяцца ні ў якія рамкі цывілізаваных партый, з якімі можна ствараць урад. Бо, прабачце, чалавек, які, ты уяўляеш сабе міністра замежных спраў Польшчы, які прыязджае ў ЗША і пачынае размаўляць пра жыдакамуну. Напрыклад, вось. То бок, разумееце, гэта абсалютная таксічнасць, якая абсалютна не клеіцца, так? І... Слухай, а давай дадзім пару прыкладаў вось яго таксічнасці. Вось мы проста кажам, і нехта дакладна ведае, а нехта дакладна не ведае. Напрыклад, тое, што ён адмаўляе існаванне газавых камер у нацысцкіх канцлагерах Аўшвіц-Біркенау. Так, яны на сур'ёзных шчах распавядаюць, што гэта ўсё неправда, гэта нейкі, прабачце гэтае слово, жыдоўскі спісак, ось, то бок заклад, змова, так, што гэтага не існавала. Пры гэтым ёсць такія людзі, быў такі чалавек, напрыклад, Вітальд Пілецкі, так, які лічыцца ў Польшчы абсалютнейшым героем. Ось. І ён некалі апісаў, ён зрабіў нататкі, дзе падрабязна апісаў, што ён бачыў у Аўшвіца. Так. То бок яны адмаўляюць нават такіх рэчаў. Такім чынам яны абражаюць нават памяць тых тысяч палякаў, якія таксама там загінулі. Ось. То бок гэта абсалютна непрымальна для ўвогуле абсалютнай большасці палякаў. Ты сказал тут 3. Яшчэ 2 прыклады. Мы зараз будзем размаўляць там пра... давай проста агульна. То бок, ён... Напрыклад, пра правы жанчын, напрыклад, вось там таксама такая святая інквізіцыя ў выданні проста 13 стагоддзя. Вось я вам там праз пару хвілін дам пару прыкладаў, але шчыра, у мяне проста воласы пачыналі рухацца на галаве самі, вось, калі я гэта ўсё слухаў. Вось. І трэці прыклад, гэта прарасейскасць. Ось. Гэта проста адкрытая прарасейскасць упершыню у сучаснай гісторыі Польшчы. Нейкая, сур'ёзная, бо ўсё ж такі па гэтых лічбах бачна, што гэта даволі сур'ёзная сіла палітычная, якая можа прэтэндаваць, скажам так, на
10. Не, на 40 депутатаў, напрыклад, у Сейме. Вось. То ніколі такога не было, каб дэпутаты ў Польшы былі адкрыта прарасійскімі. Гэта быў заўсёды такі гэта было заўсёды такое табу. Вось. І гэты чалавек са сваёй партыі спрабуе гэтае табу разбурыць. Окей. Давай зараз параспавядаем крыху, што за праблемы з'яўляюцца ў Гжэгаша Браўна, бо падаецца, што ў яго ўсё добра. Гэта толькі табе так падаецца. 10% падтрымкі. Ну, слухай, у нас столькі няма. Мы б на выбарах не сабралі столькі. Але мы не ідзем на выбары, да? Некі дзіўна. Чаму? Пакуль. Як там было? Кірыл 2030. Кірыл 2030. Ну, слухай, паглядзім. Вось літаральнае пытанне, чаму у яго ўзнікаюць праблемы? Бо падаецца, што ўсё добра. Вось расце, окей, зараз, напрыклад, ён там запаволіў свой рост, але ўсё ж такі 10%. Гэта амаль канфедэрацыя Мэнсэна і Босака. Мэнсэн наздымаў столькі тыктокаў, каб гэтых выніка дабіцца. Гжэгаш Браўн проста сказаў, што тыпу яўрэі дрэнныя, мігранты дрэнныя, жанчыны дрэнныя, ЛГБТ дрэнныя, как бы аборты, забойства і гэта ўсё. І вось табе 10%. І еўракалхоз. Так. Дарэчы, пра еўракалхоз жа... Камуна. Пра еўракалхоз смешна, што, як сказаў Кірыл, што яны добра былі на еўравыбарах еўрапарламенцкіх. І Гжэгаш Браўн увогуле еўрадэпутат, калі я не памыляюся. Так. То вы разумееце, так ён атрымлівае атрымліваць штомесяц 10 000 еўра на рахунак, гэта не дрэнна. Ось, то бок ён абкрадае Еўрапейскі саюз такім чынам яго аслабляючы, відавочна. Вось такая ў яго логіка. Ось. Але вяртаючыся да праблемаў. Што? Вяртаючыся да праблемаў Гжэгаша Браўна. Здавалася б, 10% гэта проста ачмурэць, так? Вау. Ось. Але прыкладна з гэтага моманту пачынаюцца праблемы. Ось. Бо, па-першае, ты, скажем так, выплываеш на глыбокую ваду. Ты становішся заўважальным. На цябе звяртаюць увагу ўсё больш і больш. Пры гэтым звяртаюць увагу не толькі нейкія там прытычныя каментатары, вось як мы з вамі, ці там журналісты, пачынаюць звяртаць на цябе ўвагу таксама звычайныя людзі. Яны пачынаюць з табой цікавіцца. І ў гэтым моманце ўжо недастаткова просто, скажем так, зрабіць нейкі хэпінінг, спаліць сцяг Еўрапейскага Саюза, так, ці, не ведаю, абліць з вогнедушыцеля кагосьці там, недзе там. Не. Ты павінен ужо пачаць прадстаўляць свае фактычныя погляды, пры гэтым рытарычныя погляды. То бок, а ці ёсць у цябе нейкая праграма увогуле, што ты вось хацеў бы зрабіць, калі б ты стаўся кіраўніком гэтай дзяржавы? І вось, мы просто вельмі фартова, я лічу, выбралі гэтую тэму, бо... Перад нашай сустрэчай была сустрэча Гжэгаша Браўна. Не тут. У іншым месцы. Што гэта было, іх аля праграмная нейкая сустрэча, дзе яны быццам бы дамаўляліся на Яна называлася Kings. Ось, конфедэрацыя короны польскія, так, ось яны каралі, Kings. Прыкладна 70 кіламетраў ад Варшавы у цудоўнейшым населеным пункце, які называецца Лохов. Вось, так, яны знялі гатэль, вось, і зладзілі такую вечарыначку, імпрэску, вось, якая выглядала ці то як бізнес-клуб, ці то як праграмная канвенцыя. Ну, насамрэч, больш як праграмная канвенцыя. Там было вельмі шмат тэматычных панеляў, дзе выступалі розныя кандыдаты ў дэпутаты ад Гжэгаша Браўна. Вось, я думаю, вы памятаеце, гадоў 10 таму была такая вельмі папулярная гульня Pokemon Go. Вось, дзе можна было збіраць пакемонаў. Дык вось, Гжэгаш Браўн сабраў найлепшую калекцыю пакемонаў у Польшчы, паверце мне. Калі я чытаў, глядзеў тое, што яны там абмяркоўвалі, то... Слухай, а давай на пачатку распавядзем цікавостку смешную, што... А ты памятаеш, як называецца гэты гатэль, дзе яны праводзілі? А вось забыўся. Ну, неважна. Суть не ў гэтым. Карацей, Гжэгаш Браўн, яго паплечнікі вырашылі вось такі кангрэс арганізаваць. Ну, як бы, усе ведаюць пра іх погляды, што яны такія сумнеўныя. Яны аб'явілі, дзе будзе іх кангрэс, тыпу, ўсё добра, і уладальніку вось гэтага цэнтра, дзе яны сабраліся ўсё гэта праводзіць, пачалі пісаць людзі. Тыпу, глядзіце, што за жудасныя пакемоны, да вас хочуць прыйсці і, как бы, аддаць вам свае грошы, не пускайце іх. І
уладальніку, яго, ну, як бы, он сам, я думаю, зразумеў, што гэтыя погляды нейкія не такія, не адпавядаюць яму, і ён выбачыўся і сказаў фінтушамі, што ўсе грошы, якія яны заробяць на Гжэгаджы Брауне і яго пакемонах, яны перададуць на падтрымку ўкраіне. А Гжэгадж Браун самы вялікі антыукраінскі палітык у гісторыі Польшчы і, магчыма, усяго Еўразвязу. Там назбіралася 121 324 злотых. Ось. То бок даволі такая сур'ёзная сума, бо за тое, каб прыняць удзел у гэтым здарэнні, таксама трэба было заплаціць грошы. Ось. І велізарнейшая частка гэтых грошай пайшла на аренду. Я думаю, можна падзякаваць Гжэгаджу Брауну як бы за падтрымку Украіны. Дзякуй. Спадзяюся, за гэтыя грошы. Рілі маладзец, маладзец. Пры гэтым, не ведаю, ці нехта з вас цікавіўся больш падрабязна Гжэгаджам Брауном, што ён казаў раней, бо прыкладна гадоў 10 таму Гжэгадж Браун быў максімальна праўкраінскі. Ось. Ён надалей, ён увесь час быў антыеўрапейскі, але ён падтрымліваў Украіну. Ось, у інтэрнэце шмат ёсць розных відэа, дзе ён выказваецца пра тое, што з Украінай, ну, трэба як мінімум быць партнёрамі, так, і што гэта дакладна не вораг. Ось, і, як бачыце, ўсё змянілася. Гэта, на мою думку, якраз паказвае проста вось, што ён неверагодны цынік, і ён проста зразумеў, дзе ёсць ніша. Ось, гэта даволі частая з'ява агулам у палітыцы, калі вось людзі, скажем так, публічна кажуць абсалютна іншыя погляды. Дарэчы, вось такім прыкладам з'яўляецца Віктор Орбан. Ось. Віктор Орбан некалі быў абсалютна не кансерва, вось такая антыеўрапейская, прарасейская. Ён быў, наадварот, антырасійскі, максімальна праеўрапейскі. Але проста на венакерскай палітычнай сцэне не было нікога прарасійскага. Ось. Ну і вось ён вырашыў, што трэба гэтую нішу заняць. Окей, давай максімальна коротка Вяртаемся ў Польшчу. праграму. Вяртаемся ў Польшчу з Венгрыі. Што яны там наабмяркоўвалі? Вось давай галоўныя тэзісы, каб мы зразумелі, што за партыя такая. Карацей, пройдземся па пакемонах, так? Да. Ось, карацей, што яны там размаўлялі? Ну, конечно ж, першае, ува всех бедах палякаў вінаваты еўракалхоз. Гэта першае. Еўракалхоз, які кіруецца жыдакамунай. Ось. Там, дарэчы, на гэтай вось цудоўнейшым мерапрыемстве быў такі, скажем так, як это, ярмарка, божа, кірмашык. Ось, быў кірмашык. Быў кірмашык, дзе можна было набіць розныя гаджеты, ось, кніжачкі, там, па пару дзесяткаў, па пару соцень злотых. Ну, гэта, дарэчы, заўсёды так адбываецца на ўсіх праграмных канверсіях розных палітычных партый. І амаль што ўсе кніжкі на гэтай канвенцыі былі пра жыдоў. У польскай мове гэта не з'яўляецца абразлівым словам. Пра габрэяў, карацей. Ось, пра то, якія яны дрэнныя і як уціхою кіруюць усім нашым светам. Усе тэорыі загавара, якія вы можаце знайсці пра гэтую нацыю, яны ўсе там. Дарэчы, а хто наш партнёр? Я ведаю, так. Музей Музей гісторыі поле. польскіх яўрэяў. Дарэчы, абавязкова схадзіце, гэта найцудоўнейшы, найвыдатнейшы музей, у якім я быў у жыцці. І як бы у чым неправы Браун? Атрымліваецца, ён все разумее проста пра нас. Нас таксама трымаюць. Окей, давай ўжо пункты. Што там такога было? Далей. Еўракалхоз. Далей, конечно ж. Еўракалхоз. Гэта першае. Але гэта вядома. Далей была тэма пра дэмаграфію. І вось тут просто, скажем так, у мяне сківіца упала на падлогу, мне давялося яе збіраць. Бо выступалі розныя спікеры, якія з'яўляюцца там членамі партыі Гжэгаджа Брауна, то бок яны патэнцыйна могуць быць у недалёкай будучыні дэпутатамі. Ці нават міністрамі. Карацей, што тычыцца праблемы дэмаграфіі? Праблему ў дэмаграфіі партыя Гжэгаджа Брауна бачыць у тым, што, прабачце, калі ласка, мне даражэнькія глядачкі. Гэта не меркаванне кіруецца. Гэта не маё меркаванне. Жанчыны зрабіліся нячыстымі. Ось, як сказаў адзін спікер, здаецца, з Подхаля, то бок з поўдня Польшчы, жанчына у сям'і павінна быць паслухмянай, вернай мужу, і найлепш, каб яна мела, прабачце мяне ізноўку, як найменшы прабег. Разумееце, так? Вось з такімі поглядамі яны ідуць у вялікую палітыку. Далей, яшчэ чарговае меркаванне. Тое, што ў дадзены момант у Польшчы нізкая нараджальнасць, гэта насамрэч добра, бо выміраюць левакі. Вось гэтыя левакі з вялікіх гарадоў яны выміраюць, а мы тут, кансерватары, будзем пладзіцца і размнажацца, як прыказаў нам Ісус Христос.
Так, і вось пройдзе пару десяткаў гадоў, і вось мы будзем жыць у прыўкраснай кансерватыўнай Польшчы будучыні. Вось, усе левакі вымруць. Гэта вось калі гаворка пра правы жанчын. Яшчэ адна рэч, якая мне там просто неверагодна спадабалася. Спадабалася, канешне, у двукосці, што насамрэч жанчыны не хочуць нараджаць дзяцей, таму што іх так навучылі левацкія медыа. Бо яны, скажем так, убілі ў головы жанчынам, прабачце, што нараджаць дзяцей гэта вялікі боль. Ось. А насамрэч, на іхнюю думку, гэта найвелізарнейшае натхненне і задавальненне. Ось, і што ўсё тое, што нам паказваюць па тэлебачанні, там у нейкіх фільмах, як выглядаюць роды, што гэта ўсё няправда. Там нават нейкі эксперт сказаў, што ён быў у роддоме, так, і ён назіраў, як гэта выглядае, і што насамрэч, на ягоную думку, ён бачыў на тварах жанчын неверагоднае задавальненне ад працэсу. Ось. Эксперт па родах стаяў побач з жанчынам, якая нараджала. Эксперт па родах, так, трымаў свечку, ось, карацей, калі ўсё гэта адбывалася. Што мы маглі пачуць далей? Пра міграцыйную палітыку, канешне, усе мігранты вон. Увогуле прагучала меркаванне... Паехалі туды. Карацей, прагучала меркаванне, што павінна быць уведзена ў Польшчы сегрэгацыя. Так, то бок сегрэгацыя. Тыя людзі, якія палякі, яны грамадзяне першага сорту. Калі ты не паляк па нацыянальнасці, то ты другі сорт. Ось. Там, здаецца, будуць там першы сорт, другі бракаваныя. Ось. Неяк так, некая такая градацыя. А калі вы думаеце, што тая сцяна на мяжы усходняй, так, якую збудавала Права і справядлівасць, разбудавала грамадзянская кааліцыя, калі дайшла да ўлады, то калі вы думаеце, што яна створаная дзеля таго, каб не ўпускаць сюды хорды нелегальных мігрантаў, не. Гэта для таго, каб нас тут трымаць. Ось. Каб мы не ўцякалі на прыўкрасны ўсход. У Беларусь. У Беларусі, Расею. Так. Ну і апошні пункт, з якім мне таксама іх падабаўся, ну, амаль што апошні, скажем так. Гэта тое, што трэба разарваць увогуле ўсе стасункі з Еўрапейскім Саюзам і, увага, НАТО. Ось, бо гэта зло. Яны нам перашкаджаюць, але трэба ўступіць у БРИКС. Ось, трэба ўступіць у БРИКС і ў ШОС, то бок Шанхайскую арганізацыю супрацы, так, супрацоўніцтва. Нечага там. Нечакана. Карацей, гэта настолькі, як гэта сказаць, альтэрнатыўныя погляды, мякка кажучы, па шчырасці. Такога ніколі ў Польшчы не было. Ось, і вось наступіў, на мою думку, той момант, дзе погляды прадстаўнікоў Жэгэжа Браўна пачалі сур'ёзна абмяркоўвацца. Ось, і, на мой погляд, гэта вось тое, што мы бачылі на вось там графіку з карычневай лініяй, якая была дагэтуль на тэлевізары, што ўзрост затрымаўся. Вось тое, што ўзрост затрымаўся, гэта можа быць азнакай таго, што да ўсё большай колькасці людзей паволі пачынаюць даходзіць меркаванне і погляды прадстаўнікоў гэтай партыі. Усе пачулі гэтую праграму. Яна не спадабалася людзям. І што далей? Як бы, у чым яшчэ, як бы, праблемы Жэгэжа Браўна? Не, просто разумееце, частка ягоных выбаршчыкаў, яна кажа, што хоча за яго галасаваць, кіруючыся проста эмоцыяй. Ну, людзі заўсёды кіруюцца эмоцыяй, так, асабліва падчас выбараў. Я заўсёды вам казаў, што выбары гэта як Тіндер. Так, вось падабаецца, не падабаецца, свайпаеш права-ўлева, так. Вось прыкладам тут тое ж самае. І для часткі людзей гэта быў вось і застаецца, канешне, дагэтуль яшчэ. Вось такі прыклад вельмі яскравага, харызматычнага, перадусім, бо ён неверагодна харызматычны. Нельга яму гэтага адмовіць. Ён размаўляе неверагодна прыгожай польскай мовай. Ніхто ў польскай палітыцы не размаўляе на такой польскай мове. Родам быццам бы з 18 стагоддзя. Калі не слухаць сэнс, рілі вельмі прыгожа. Так, і, ну, так, яшчэ вока адно заклеенае, то бок такі пірат, такі, ведаеце, вось які прыплыў там з Балтыйскага мора, вось, і пачынае ўціраць там усім сваю праўду матку. Вось, але у нейкі момант людзі пачынаюць цікавіцца. Так, і яны вось даведваюцца, напрыклад, што, ну, акрамя вот гэтай канвенцыі, яшчэ перад ёй, некаторыя іншыя прадстаўнікі Канфедэрацыі кароны польскай пайшлі ў медыа, ось, і пачалі распавядаць пра тое, што яны хочуць рабіць з гаспадаркай, з эканомікай. І пра тое, напрыклад, што мінімальная заработная плата не павінна існаваць увогуле. Ось, то бок гэта прадпрымальнік, ці там фірма павінна дыктаваць свае варункі і там будзеш працаваць за 5 злотых на гадзіну, напрыклад. Вось прыкладна так. Пры гэтым
вяртаючыся да таго, адкуль чэрпае свой электарат Гжэгаш Браўн. Ён чэрпае свой электарат з права і справядлівасцю. А права і справядлівасць — гэта максімальна сацыяльны электарат. Максімальна сацыяльны. Вось, права і справядлівасць усе 8 гадоў карміла свой электарат менавіта вось сваімі праграмамі сацыяльных трансфераў, падвышэннем мінімальнай заработнай платы. Так, і у нейкі момант усё да большай і большай колькасці людзей гэтыя тэзісы будуць даходзіць. І яны пачнуць проста думаць: ага, окей, добра, ён кажа пра злых яўрэяў, ён супраць еўракалгасу, так, ён там супраць, як сказаў Гжэгаш Браўн, кажучы пра талерантнасць, ён сказаў, што мы вельмі талерантныя да асобаў РТФ УАГД. Ось, так ён назваў. Але адначасова з гэтым нейкія пункты з ягоных поглядаў так ці інакш пачнуць гэтым людзям замінаць. Глядзі, мы ўжо казалі, што магчымы такі варыянт, што ён войдзе ва ўрадавую кааліцыю, і вось давай накідваць усё ж такі пазітыўных момантаў, чаму гэта можа... Ён не ўвойдзе ва ўрадавую кааліцыю. Ну, 1,5 гады да выбараў. Окей, добра. Скажу вам так, перадусім, што перашкаджае Гжэгашу Браўну апроч ШЗ? Ось. ЗША. Гжэгашу Браўну... Ты ж літаральна. Не. Гжэгашу Браўну перашкаджае таймінг. Неверагодна дрэнны таймінг. Вось гэтая горачка падтрымкі, гэты ўзрост здарыўся нечакана для яго занадта рана. Ось. Да выбараў, згодна з тым календаром, які мы маем на дадзены момант, і хутчэй за ўсё ён уже захаваецца. Ось. Выбары адбудуцца недзе там у кастрычніку 27-го года. Цягам гэтых 1,5 гадоў усё больш і больш людзей прачытаюць і празмаўляюць са знаёмымі ці пабачаць нейкія відосікі ў інтэрнэце пра погляды Гжэгаша Браўна і могуць паспець расчаравацца. Гэта першы момант. Ну і другі момант. Я, дарэчы, яшчэ некалькі месяцаў таму казаў пра гэта. Злучаныя Штаты Паўднёвай Амерыкі. Ось. Гэта адзін з найгалоўнейшых фактараў. Бо браўнішчы, гаснічакі, як іх называюць у інтэрнэце, то бок вогнетушыцелі, так? Ось. Яны мараць, я літаральна бачу шматкроць такое меркаванне, што ён павінен быць міністрам замежных спраў. Я ў нашым падкасце шмат разоў казаў, што вось уявіце сабе, так, сустрэчу міністра замежных спраў Польшчы Гжэгаша Браўна, напрыклад, з амбасадарам ЗША Томам Роузам, які артадаксійны габрэй і ходзіць у ярмулцы. Ось, увесь час. Акрамя таго, у ЗША заўсёды неверагодна моцная лобі габрэйскай меншасці. Ось, бо гэта фінансьера. Гэта людзі, якія валодаюць грашыма, гэта людзі, якія з'яўляюцца багатымі спонсарамі розных палітычных кампаній. І прыйшло пацвярджэнне нашых поглядаў, даслоўна таго, што я казаў. Я люблю, калі прыходзіць пацвярджэнне. Даслоўна, пару тыдняў таму адбылася сустрэча паміж Томам Роузам і Ярославам Качынскім. Ось. І згодна з інсайтамі, якія выплылі да журналістаў з кулуараў, з асяроддзя Ярослава Качынскага, амбасада ЗША дала так субтэльне зразумець, што ніякага Гжэгаша Браўна у польскім урадзе быць не можа. Ось, што яны абсалютна на гэта не пагадзяцца, і гэта можа азначаць велізарнейшы крызіс у стасунках з Амерыкай. А Амерыка — гэта галоўны, найважнейшы партнёр Польшчы. Гэта галоўная апора і ўвогуле фундамент, грунт і база сістэмы бяспекі польскай дзяржавы. Таму няма ў Польшчы ніводнага здаровага у сэнсе галавой палітыка, які хацеў бы гэтае партнёрства разбурыць. Ось. І прыкладна з гэтага моманту, што пацвярджаецца проста вось банальна палітычнай хронікай, вось 2 тыдні таму адбылася рэзкая змена наратыву. Пры гэтым змена наратыву не толькі з боку права і справядлівасці, а таксама і канфедэрацыі, у сэнсе канфедэрацыі, нармальнай канфедэрацыі. Карацей, і вось прыкладна гэтыя 2 тыдні таму адбылася проста цудоўнейшая змена наратыву. Месяц таму прыкладна, калі нейкіх палітыкаў права і справядлівасці журналісты пыталіся: ну што вы думаеце ўвогуле пра Гжэгаша Браўна? Аднаму з іх, гэта быў Сачын, ось такі чалавек таксама знакаміты палітык права і справядлівасці, запыталі яго, з кім ён больш уяўляе сабе супрацоўніцтва, з Дональдом Тускам ці Гжэгашам Браўнам. Ён сказаў, ну, канечне ж, Гжэгаш Браўн. Ось. І гэта таксама так адбілася шырокім эхам у польскім увогуле палітычным дыскурсе, так, бо ну, усё ж такі, скажем так, можна было неяк выкруціцца і сказаць, што ані тое, ані другія, так, вось. А тут быў такі камплімент Гжэгашу Браўну. То у дадзены момант
Усе змянілася абсалютна. Вось. Калі палітыкаў права і справядлівасці пытаюцца пра Гжэгаджа Браўна, яны проста ўцякаюць ад адказу. Вось, нават Кшыштаф Босак, адзін з лідараў канфедэрацыі, сказаў, ну, амаль што даслоўна так, што калі нейкая партыя, ён меў на ўвазе сваю партыю канфедэрацыя, прэтэндуе на тое, каб стацца сур'ёзнай палітычнай сілай, яна павінна перастаць фліртаваць з рознымі фрыкамі, ось, і людзьмі з экстрэмальнымі поглядамі. Ось, то бок, таксама і да іх дайшоў голас ЗША. Ось, таму я лічу, што менавіта праз фактар ЗША, ось, гэта мне вельмі цяжка сабе ўявіць нейкую гіпатэтычную ўвогуле кааліцыю, у складзе якой быў бы Гжэгаш Браўн. Канечне, ўсё будзе залежаць ад вынікаў выбараў. Ось. Але расклад па палітычнай сцэне на дадзены момант такі, што нішто не вядома. Ось, абодва лагеры, то бок і лагер больш леваліберальны, то бок, вядома, кіруючая кааліцыя ў дадзены момант, і больш кансерватыўны, маюць прыкладна аднолькавыя шансы на тое, каб ствараць урад пасля 27 года. Ось, наступныя выбары ў Сейм, яны будуць вельмі цікавымі. Ось, па сваёй цікавасці яны будуць вельмі набліжаныя да выбараў прэзідэнцкіх у 25 годзе. Ось, ну, а вы ведаеце, дзе за ўсім гэтым сачыць, дзе чэрпаць найлепшую інфармацыю на гэты конт. Слухай, маё пытанне будзе выглядаць так, быццам бы я староннік Гжэгаджа Браўна, але Я заўсёды так ведаў. ці магчымая змова Вы нават падобныя. паміж... Што? Ці магчымая змова паміж левымі, правымі і ўсімі гэтымі недобрымі людзьмі, каб неяк дэлегалізаваць партыю Гжэгаджа Браўна? Слухайце, я такую думку выказаў некалькі месяцаў таму ў падкасце, што я дапускаю такую магчымасць, што я б не здзівіўся, прынамсі, што дойдзе да нейкага дагаварнячка, ось, паміж правымі, левымі, там, цэнтрыстамі і гэтак далей, то бок усе супраць аб'яднаюцца і зробяць усё магчымае, каб Гжэгаджа Браўна, скажем так, ну, выдаліць так у пэўным сэнсе палітычным, так? Ось, і, напрыклад, не ведаю, там, ці то дэлегалізаваць ягоную партыю, ці, напрыклад, проста спалучыць свае сілы, каб зрабіць такую антыкампанію, так? Каб у Гжэгаджа Браўна уключыўся нарэшце пратакол 2%, ось, і ён вось да гэтых 2% і прыйшоў. Пры гэтым інструменты што ёсць, ось, насамрэч. Як Power Rangers, да, сабрацца проста? Такія, так, Power Rangers, ось, Качынскі, Туск, там, і ўсе астатнія. Як можна дэлегалізаваць партыю? Дэлегалізаваць партыю можа Канстытуцыйны трыбунал, якім поўнасцю кіруе ў дадзены момант права і справядлівасць. Ось, з шэфам, старшынёй Швячковскім. Гэта той чалавек, які ўжо 2 гады расследуе дзяржпераварот паўзучы ў Польшчы. Ось, ну, нагадваю проста вам, што мы ўсе яшчэ жывем ва ўмовах паўзучага дзяржперавароту. Але як гэта робіцца? Унёсак у Канстытуцыйны трыбунал павінен падаць урад. Ось. То бок, існуе, я сапраўды дапускаю такую магчымасць, што яны могуць неяк паміж сабой дамовіцца і зрабіць усё магчымае, каб вось такога канкурэнта нейкім чынам, скажем так, скасаваць з выбарчай лісты, з выбарчага спісу. Дык і што атрымліваецца? Браўн правы? Всё, тэорыя змовы вакол. Тэорыя змовы, так, ён увесь час кажа, што ўсе супраць яго, так, усе супраць яго. У гэтым ён мае рацыю І абсалютна. амерыканцы паўплывалі таксама. І амерыканцы супраць яго, так, вось. Заўсёды можна пераехаць 1000 кіламетраў на ўсход, ось, выдатнейшыя там проста Окей. умовы. Быццам бы неяк пазітыўней стала, мне падаецца, гэтая тэма, бо падавалася на 10%, што неяк не весела ўжо. Давай падводзіць вынікі. Вось, калі тэзісна, што адбываецца з Браўнам і чаго ад яго чакаць на выбарах? То бок, ва ўрадзе, не ва ўрадзе, колькі адсоткаў? Магчыма, ты спрагназуеш, дарэчы. На дадзены момант, што адбываецца з Гжэгаджам Браўнам, ёсць і пэўны эфект навізны. Ось. Не першы раз на польскай палітычнай сцэне з'яўляюцца розныя яскравыя папулістычныя палітыкі. Ось, у апошнім выпуску, які
на жаль, паглядзела вельмі мала людзей. Вось мы распавядалі пра Анджэя Лепера, лідара колішняга лідара партыі самаабарона. Вось ягоныя погляды, конечно, не былі настолькі экстрэмальнымі, але гэта таксама было там антыунія, вось пра жыдоў ён, дарэчы, нічога не казаў. Вось, але ўвесь час паліваў брудам еўрапейскі саюз, напрыклад, так. Раней ці пазней гэта скончваецца, гэта па-першае. Па-другое, так як я і казаў, у дадзены момант ён, як гэта кажуць па-польску, на свечніку, то бок ён у цэнтры ўвагі. Ось усе вочы глядзяць на яго. Ось, бо з розных там падлікаў можа здавацца, што пры пэўных выніках наступных выбараў фактар Гжэгаша Браўна будзе вырашальным, так, для наступнага ўраду. Ось, і ягоныя погляды ўсё больш і больш выэкспанаваныя. Так, і гэта стварае для яго праблемы. Ось, бо тая банда пакемонаў, якую можна было пабачыць ось, на гэтай праграмнай канвенцыі, яна нагаварыла зашмат розных рэчаў, якія дакладна велізарнейшай большасці палякаў не падабаюцца. Окей. Тады як бы можна не з'язджаць пакуль што. Я так разумею вынік гэтай часткі? Пакуль не. Супер. Тады давайте паапладуем сабе і нам. Гэта была першая тэма. Вынік: можна з Польшчы не з'язджаць. Гжэгаш Браўн нам не пагроза.